У Гомелі визначили самих фінансово-письменних школьників. Обласний етап республіканського конкурсу пройшов у педагогічному коледжі ім'я Выгодского. У ім удзельнічалі больш за 70 школьників і гімназістаў з усяго регіёна. Заданні ўключалі тэставе пытанні па такіх тэмах, як асабістыя фінансы, лічбавы банкінг, дзейнасць цэнтральнага банка, падаткі і інвестыцыі. Пераможцы вызначыліся ў апошнім творчым пытанні. Чаму цэнтральны банк дзяржавы не друкуе столькі грошай, колькі хацеў бы кожны грамадзянін? Лепшы вынік конкурсу ў гамяльчаніна Алексея Даніленкі, які набраў 88 балаў са 100 магчымых. Другім стаў 11-класнік Светлагорскай гімназіі Назар Бордак. Тройку лідараў замкнуў вучань Будакашалёўскай гімназіі Вадзім Казлоў. Зараз хлопцы рыхтуюцца да рэспубліканскага этапу. Ён пройдзе 13 снежня ў Нацыянальным банку Беларусі.